Будем памятаць пра Хрыста, які пра сваю кроў, пралітую на ім, знішчыў усялякія падзелы, што існуюць паміж людзьмі, і з розных народаў учыніў адзіны Божы народ. Божа, твой сын, пераходзячы з гэтага свету, да цябе быў прыбіты да дрэва крыжа, узняты над зямлёй, ён атрымаў перамогу над спрадвечным ворагам і ў сваёй міласэрнасці, акрыты пурпурай уласнай крыві, усіх прыцягнуў да сябе. Ён прынёс у ахвяру сваё жыццё і надаў збаўчую моц сакраментам новага запавету, ушаноўваючы гэты збаўчы знак крыжа. Атрымаюць плён адкуплення, які Езус Христус выслужыў нас праз сваю муку, праз Христа, Пана нашага. Ушаноўваем Твой крыж, Пане, услаўляем святое Твоё воскресенье, бо праз дрэва крыжа прыйшла радасць усяму свету. Кланяемся Табе, Пане Езу Христу, бо праз крыж і муку сваю свет Ты адкупіў. Можна ушанаваць.